Герман Гёссе. Сиддхартха. Пераклад грамадзяніна НРМ. Частка першая. Сын Брахмана. У цені хат, на сонечным беразе ракі, ля чоўнаў, у цені ракі, у цені фігавых дрэў, побач са сваім сябрам, сынам Брахмана Гавіндай, рос Сиддхартха, выдатны малады сокал, сын Брахмана. Ён хадзіў да ракі, ён купаўся, ён здзяйсняў святыя абмыванні і ахвярапрынашэнні, а сонца апаліла загарам яго бледную скуру. Цені слізгалі ў яго чорных вачах, калі ён гуляў у мангавых зарасніках з іншымі дзецьмі, калі ціхенька спявала яго маці, калі здзяйсняліся святыя ахвярапрынашэнні, калі яго бацька, вучоны, займаўся з ім, калі размаўлялі мудрацы. Даўно ўжо Сиддхартха прымаў удзел у размовах мудрацоў, практыкаваўся разам з Гавіндай у дыспутах, у майстэрстве сузірання, у практыцы сканцэнтравання. Ён умеў ужо прамаўляць бязгучна «Ом», слова ўсіх словаў, бязгучна прамаўляючы, удыхаваць яго з удыхам і бязгучна прамаўляючы выдыхаць з выдыхам. Душа ягоная засяроджвалася, і лоб асвечваўся ясным святлом думкі, якая спасцігае дух. Ён умеў ужо глыбінёй сваёй істоты спасцігаць атман, неразрыўнае я, адзінае з сусветам. Радасць напаўняла сэрца бацькі, радасць за сына, спраўнага ў навучанні, прагнага да ведаў. Парасткі мудрасці бачыў ён у ім, рос вялікі жрэц, рос будучы кіраўнік брахманаў. Гонар напаўняў сэрца маці, калі яна глядзела на яго, на яе Сиддхартху, моцнага, прыгожага, калі яна глядзела, як ён ідзе, пераступаючы моцнымі нагамі, як ён устае, як ён садзіцца, з якой шляхетнай годнасцю ён вітае яе. Каханне ўспыхвала ў сэрцах дачок брахманаў, калі ішоў па вуліцах горада Сиддхартха. Іх позіркі лашчылі яго светлы лоб, яго гордыя вочы, яго вузкія сцёгны. І ўсё ж больш за ўсіх любіў яго Гавінда, яго сябар, сын Брахмана. Ён любіў вочы Сиддхартхі, яго мілагучны голас, ён любіў яго хаду і яго высакародную годнасць рухаў. Ён любіў усё, што Сиддхартха рабіў і казаў, але больш за ўсё ён любіў яго дух, яго высокія палымяныя думкі, яго гарачую волю, яго высокае прызванне. Гавінда ведаў, яго сябар не будзе звычайным брахманам, ні лянівым служыцелем ахвярапрынашэнняў, ні сквапным гандляром, які заклінае поспех, ні мітуслівым пустым гаваруном, ні злосным двудушным жрацом, і не будзе ён добрай дурной авечкай у чарадзе многіх, не будзе. І ён, Гавінда, таксама не хацеў станавіцца такім, не хацеў быць брахманам, якіх і без яго тузін тысяч. Ён хацеў ісці за Сиддхартхай, любімым, велічным. І калі Сиддхартхі наканавана калі-небудзь стаць богам, наканавана ўзвысіцца да прамяністых, то Гавінда рушыць услед за ім. Як яго сябар, яго спадарожнік, яго слуга, яго збраяносец і яго цень. І ўсе любілі Сиддхартху. Усім ён весяліў душу, усім ён падабаўся, але не было радасці і не было весялосці ў душы Сиддхартхі. Ён прагульваўся па ружаватых сцяжынках, абсаджаных смакоўніцамі садоў. Акунуўшыся ў сіняватую цень лістоты, ён аддаваўся сузіранню. Ён абмываў штодня ступні і далоні ў ачушчальных струменях. Ён здзяйсняў у глыбокім цені мангавага лесу ахвярапрынашэнні, высакароднай годнасцю былі адзначаны яго рухі, усеагульная любоў і радасць акружалі яго. Але не было радасці ў яго сэрцы. Уяўленні, неспакойныя думкі плылі да яго з рачной вадой, мігацелі ў святле зорак, бруіліся ў сонечных промнях. Уяўленні прыходзілі да яго і трывожылі душу. Яны хаваліся ў вучэннях старых брахманаў, яны паднімаліся з дымлівай крыві ахвярных жывёлаў.
іх нашэптывалі вершы рыгведы. Парасткі незадаволенасці пачалі ўзыходзіць у душы Сіддхартхі. Ён пачаў разумець, што любоў бацькі і любоў маці і любоў Гавінды, яго сябра, не заўсёды будуць рабіць яго шчаслівым, не заўсёды будуць супакойваць яго, насычаць і задавальняць. Ён пачаў здагадвацца, што яго шаноўны бацька і іншыя мудрыя брахманы, яго настаўнікі, ужо перадалі яму большую і лепшую частку сваёй мудрасці, што багацце, якое напаўняла іх розумы, было ўжо выліта ў сасуд яго прагнучай душы. І сасуд не быў поўны, не быў задаволены розум, не знайшла згоды душа, не знайшло спакою сэрца. Абмыванні былі добрымі, але ж гэта толькі вада, яна не змывае грахоў, яна не спаталяе прагі духу, не заглушае трывогу ў сэрцы. Ахвяры былі выдатнымі і звароты да багоў, але хіба гэтага дастаткова? Няўжо ахвяры прыносяць шчасце? А богі? Ці сапраўды Праджапаці стварыў гэты сусвет? Ці гэта Атман, адзіны існы? І хіба не былі багі істотамі, створанымі, як я і ты, падуладнымі часу, недаўгавечнымі? Ці добра гэта, ці правільна, ці сапраўды гэта мае нейкі сэнс, ці найвышэйшая гэта дзея прыносіць ахвяры багам? Але каму ж іншаму прыносіць ахвяры? Каго ж шанаваць, калі не яго адзінага Атмана? І дзе ж знайсці Атмана? Дзе ён жыве, дзе б'ецца яго вечнае сэрца? Дзе яшчэ, калі не ва ўласным я, у тым патаемным і непарушным, што кожны нясе ў сабе? Але дзе гэта я, гэта ўнутранае, апошняе? Гэта не кроў і не плоць, не думка і не свядомасць. Так вучылі мудрэйшыя. Але што ж тады? І дзе? Пракрасціся туды да я, да сябе, да Атмана, няўжо ёсць яшчэ нейкі шлях, які варта было падшукаць? І ніхто не ведаў гэты шлях, ніхто не мог паказаць яго. Ні бацька, ні настаўнікі і мудрацы, ні ахвярныя гімны. Усё яны ведалі, брахманы з іх святымі кнігамі, усё ведалі яны, пра ўсё задумываліся, і больш за ўсё пра стварэнне сусвету, пра ўзнікненне мовы, пра ежу, пра ўздыхі і выдыхі, пра правілы разважанняў, пра ўчынкі багоў. Бясконца многа ведалі яны, але ці варта было ведаць усё гэта, калі не ведаеш аднаго аднюткага, найважнейшага, адзінага важнага? Вядома, многія радкі святых кніг, напрыклад, самаведы ва Упанішадах, узгадвалі пра гэта патаемнае апошняе, велічныя радкі. «Твая душа ўвесь сусвет» было напісана там. І яшчэ было напісана, што ў сне, у глыбокім сне, пагружаецца чалавек у сваё патаемнае, у Атман. Каштоўная мудрасць была ў гэтых радках. Усе веды наймудрэйшых былі сабраны тут у магічных словах, чыстыя, быццам сабраны ў сотах мёд. Не трэба было грэбаваць гэтымі скарбамі пазнання, якія сабралі і захавалі незлічоныя пакаленні мудрых брахманаў. Але дзе ж тыя брахманы, тыя жрацы, тыя мудрацы і аскеты, якія змаглі не толькі зазірнуць у гэтыя глыбіні ведаў, але і перажыць іх? Дзе той дасведчаны, якому ўдалося зняць заклён і вызваць таямнічы Атман са сну ў яву, у жыццё, у крокі і жэсты, у дзеі і словы? Многа шаноўных брахманаў ведаў Сіддхартха. Брахманам быў і ягоны бацька, вучоны, чысты намерамі, самы дастойны сярод дастойных. Дзіўны быў яго бацька, спакойныя і высакародныя былі яго рухі, чыстым было яго жыццё, мудрым яго слова, высокія святыя думкі хаваў яго лоб. Але і ён, які так шмат ведаў, ці жыў ён у асалодзе, у суладдзі з самім сабой?
Хіба не быў і ён усяго толькі тым, хто шукае, хто прагне? Хіба не павінен быў ён, прагны, зноўку і зноўку прыпадаць да святых крыніц, да ахвяраў, да кнігаў, да дыспутаў брахманаў? Чаму ён, бязгрэшны, кожны дзень павінен быў змываць грахі, кожны дзень клапаціцца пра ачышчэнне, кожны дзень нанова? Хіба не быў атман у ім самім? Хіба не ліўся чысты струмень святой крыніцы ў яго ўласным сэрцы? Яе трэба было адшукаць, першакрыніцу ва ўласным я. Яе трэба было знайсці. Усё астатняе было толькі мітуснёй, толькі блуканнем і памылкай. Такія былі думкі Сіддхартхі. Такая была прага, якая стамляла яго пакута. Часта паўтараў ён два радкі з Чандог'я Упанішад. Насамрэч імя брахмана Сатьям сапраўднае. Хто ведае гэта, той узносіцца штодзённа ў паднябессе. Часта гэты нябесны свет здаваўся яму блізкім, але ніколі ён не дасягаў яго, ніколі поўнасцю не суцішалася яго прага. І сярод усіх мудрых і наймудрэйшых, якіх ён ведаў і якіх ён учыўся, і сярод іх не было тых, хто цалкам дасягнуў гэтага нябеснага свету, хто спатоліў поўнасцю вечную прагу. «Гавінда!» – паклікаў Сіддхартха свайго сябра. «Гавінда, даражэнькі, хадзем са мною да тых дрэваў, папрактыкуемся ў сазіранні». Яны пайшлі пад цені фігавых дрэў, яны селі на зямлю. Тут Сіддхартха, там за 20 крокаў ад яго Гавінда. Апускаючыся на зямлю, ужо гатовы прамовіць «Ом», паўтарыў Сіддхартха ледзь чутна радкі. «Ом, лук, душа, страла, брахман стралы гэтай мэта, і мэты дасягне яна». Калі звычайны для практыкавання ў сузіранні час прайшоў, Гавінда ўзняўся. Ужо надыходзіў вечар і набліжаўся час вячэрняга абмывання. Ён паклікаў Сіддхартху. Сіддхартха не адказваў. Сіддхартха сядзеў нерухома, яго позірк спыніўся і быў скіраваны на нейкую вельмі далёкую цэль. Ледзь выдаўся між зубоў кончык языка, здавалася, ён не дыхае. Так і сядзеў ён пагружаны ў медытацыі, думаючы пра Ом, нацэліўшы душу сваю, як стралу, на брахмана. Аднойчы праз горад, дзе жыў Сіддхартха, прайшлі саманы, вандроўныя аскеты, 3 худыя, высахлыя мужчыны, не маладыя і не старыя, амаль голыя, пакрытыя пылам і запечанай крывёю, апаленыя сонцам, ахутаныя адзінотай, чужыя і варожыя свету, 3 чужынцы, 3 сухарлявыя шакалы ў краіне людзей. За імі лунаў гарачы туман нябачнага запалу, разбуранага служэння, бязлітазнага самаадрачэння. Увечары, калі мінуў час сузірання, Сіддхартха сказаў Гавіндзе: «Сябар мой, заўтра на світанку Сіддхартха пойдзе да саманаў, ён стане адным з іх». І збялеў Гавінда, пачуўшы гэтыя словы. У нерухомым твары свайго сябра ён прачытаў рашэнне, незваротнае, як выпушчаная з лука страла. У адзін момант з аднаго позірку зразумеў Гавінда: вось яно пачалося, зараз уступае Сіддхартха на свой шлях. Вось пачынае весці яго лёс, а разам з ім і мяне. І стаў ён бледны, як высахлая бананавая лушпіна. «О, Сіддхартха!» – усклікнуў ён. «Ці дазволіць табе гэта твой бацька?» Сіддхартха зірнуў на яго, быццам прачнуўшыся. З хуткасцю стралы пракраўся ён у душу Гавінды, прачытаў яе адданасць і страх. «О, Гавінда!» – сказаў ён нягучна. «Не будзем казаць лішніх слоў. Заўтра з першымі промнямі сонца я пачну жыць як саманы.
Не кажы больш пра гэта. Сиддхартха ўвайшоў у пакой, дзе сядзеў на пляцёнай цыноўцы яго бацька, спыніўся за яго спіной і стаяў так, пакуль бацька не адчуў, што нехта стаіць за ім. І сказаў Брахман: «Гэта ты, Сиддхартха? Ты прыйшоў нешта сказаць? Кажы». І сказаў Сиддхартха: «Я за тваім дазволам, бацька. Я прыйшоў сказаць табе, заўтра я хачу пакінуць твой дом і пайсці да аскетаў, стаць саманам. Гэтага хачу я. Няхай гэта будзе не супраць тваёй волі». Брахман маўчаў. Ён маўчаў так доўга, што зоркі перамясціліся ў маленькім акенцы і абрысы сузор'яў змяніліся. Але цішыня, якая запаўняла пакой, не парушылася. Маўкліва і нерухома стаяў, скрыжаваўшы рукі на грудзях сын. Маўкліва і нерухома сядзеў на дыванку бацька, а па небе плылі зоркі. І тады загаварыў бацька: «Не належыць Брахману прамаўляць сярдзітыя і гнеўныя словы, але незадаволенасць хвалюе маё сэрца. Не жадаю я чуць гэтую просьбу з тваіх вуснаў яшчэ раз». Павольна падняўся Брахман, моўчкі стаяў са скрыжаванымі на грудзях рукамі Сиддхартха. «Чаго ты чакаеш?» – спытаў бацька. «Ты ведаеш», – сказаў Сиддхартха. Незадаволены выйшаў бацька з пакоя, незадаволены адшукаў ён свой ложак і лёг спаць. Мінула гадзіна, а ні ў адным воку сну не было. Брахман устаў, пахадзіў туды-сюды, выйшаў з дому. Праз маленькае акенца зазірнуў у пакой. Там ён убачыў сына. Сиддхартха стаяў нерухома са скрыжаванымі на грудзях рукамі. Прывідна бялела ў цемры яго светлае адзенне. З неспакойным сэрцам вярнуўся бацька ў свой ложак. Мінула яшчэ гадзіна. Ні ў адным воку сну не было. Зноў устаў Брахман, пахадзіў туды-сюды, выйшаў, пастаяў перад домам. Свяціў месяц. Праз акенца ён зазірнуў у пакой. Там стаяў Сиддхартха, нерухома, са скрыжаванымі на грудзях рукамі. На яго басых нагах ігралі месяцовыя блікі. З клопатам у сэрцы вярнуўся бацька ў свой ложак. І выходзіў зноў праз гадзіну. І выходзіў зноў праз 2 гадзіны. Зазіраў у маленькае акенца, бачыў Сиддхартху, які стаяў у промнях месяца ў святле зорак у цемры. І ён выходзіў кожную гадзіну, моўчкі глядзеў у пакой, бачыў нерухомага сына, адчуваў у сэрцы сваім гнеў, адчуваў у сэрцы трывогу, пакутліва вагаўся і пакутліва спачуваў. І ў апошнюю начную гадзіну перад пачаткам новага дня ён зноў вярнуўся. Увайшоў у пакой, паглядзеў на хлопца, які стаяў там, і той здаўся яму дзіўна вялікім і як быццам незнаёмым. «Сиддхартха», – сказаў ён, – «чаго ты чакаеш? Ты ведаеш? Ты так і будзеш стаяць і чакаць, пакуль не настане дзень, поўдзень, вечар?» «Я буду стаяць і чакаць». «Ты стомішся, Сиддхартха?» «Я стамлюся». «Ты заснеш, Сиддхартха?» «Я не засну». «Ты памрэш, Сиддхартха?» «Я памру». «Ты хутчэй памрэш, чым падпарадкуешся волі свайго бацькі?» «Сиддхартха заўсёды падпарадкоўваецца волі бацькі». «Значыць, ты пакінеш свой намер?» «Сиддхартха зробіць тое, што скажа яму бацька». Першы прамень пракраўся ў пакой. Брахман убачыў, як ледзь прыкметна дрыжаць калені Сиддхартхі, але твар юнака заставаўся спакойным, і вочы яго глядзелі ўдалячынь. І тады зразумеў бацька, што Сиддхартхі больш няма з ім, што сын ужо пакінуў яго больш няма на радзіме. Бацька дакрануўся рукой да пляча Сиддхартхі.
Ты пойдзеш у лес і станеш саманам. Калі ты знойдзеш у лесе асалоду, прыйдзі і навучы мяне асалодзе. Калі ж знойдзеш там расчараванне, вяртайся і будзем зноў разам прыносіць ахвяры багам. Ну, ідзі, пацалуй сваю маці, скажы ёй, куды ідзеш. А мне трэба ісці да ракі. Час першага абмывання. Ён зняў руку з пляча сына і выйшаў. Сіддхартху захістала, калі ён паспрабаваў ісці. Ён прымусіў знямелыя ногі слухацца, пакланіўся ўслед бацьку і адправіўся да маці, зрабіць, як яму было сказана. Калі ў першым святле дня, павольна ступаючы на нягнуткіх нагах, ён пакідаў горад, які яшчэ спаў, ля сцяны апошняй хаціны падняўся цень, і чалавек, які сядзеў там, далучыўся да таго, хто ішоў. «Ты прыйшоў», – сказаў Сіддхартха і усміхнуўся. «Я прыйшоў», – сказаў Гавінда.